Вітаю, поважаныя гледачы! З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Лето заканчивается, а разом з ім и битва за урожай. Поспехи у нас есть, але есть и ахвяры у гэтай барацьбе. Аднак беларускія сем'і значна больш турбуе рыхтаванне сваіх дзяцей да школы, чым ураджайнасць кукурузы сёлета. А яна, трэба сказаць, удалася, вымахала, б'е рэкорды. Пра гэта ў нашай сённяшняй праграме. А таксама пра тое, як імпарт перамагае нашае, айчыннае. Пра банкрутства дзяржаўнай кампаніі, пра продажы ў Расіі, пра інавацыйны беларускі аўтамат. Так, мы пайшлі па слядах Калашнікава і праз 80 гадоў усё ж сабралі наш айчынны. І яшчэ пра нешта карычнева-змаршчкаватае. Цікава? І мне. Таму запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд з чымсьці смачным і усаджвайцеся як мага імчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Гатовыя? Паехалі! Ну што, дарагія мае, бітва за ўраджай амаль выйграна. 90% убраныя мы амаль перамаглі. Ура! Бітва – гэта не фігура маўлення, гэта па-вайсковаму. Сёлета на яе адправілі 500 чалавек. Праўда, чамусьці не ў палі, а роўна наадварот, у лясы. За тое, што дрэнна убіралі. Вусным загадам работнікаў аграсектару спачатку на вайсковую падрыхтоўку, а потым на мяжу. Ну, гэта добра, там на мяжы неспакойна, але ў Добружскім раёне некага прыцягнулі да адказнасці за псаванне збожжа. Ну, не інакш шпіёны. Магчыма, менавіта яны вінаваты ў тым, што пры ўсіх спрыяльных умовах ураджайнасць у нас 42 цэнтнера з гектара. Ва ўкраіне, дзе па палях рэальна пралятае, не Лукашенко на верталёце, дзе ідзе вайна, так вось там 47. У Польшы, дзе сезон выйшаў адкрыта дрэнна, вымярзанне, вясновыя замаразкі, засуха, град, збор мінус 5%, але 49. І ніхто там нікога не мабілізаваў, не камандаваў асабіста, не лятаў над палямі і нават нікога не судзіў за збожжа. Неяк абышлося без пракуратуры. Проста ўбралі і атрымалі больш. Ведаеце, што самае шчырае ва ўсей гэтай гісторыі? Загаловак Мінсельгаз-Харчу. Даслоўна. Ураджайнасць на ўзроўні мінулага года. Тэмпы уборкі апераджальны. Перакладу на чалавечую. Хутчэй косім тое самае. Брава! Цяпер пра агульны вал, бо яго будуць круціць у навінах увесь тыдзень. Больш за 8 мільёнаў тоннаў. Лічба вялікая, прыгожая. А побач Літва. Плошча ў 3 разы меншая, а збяруць з рапсам больш за 7 мільёнаў тоннаў. На кожнага літоўца прыпадае амаль утрая больш збожжа, чым на кожнага з нас. І ніводнага калгасу, ніводнага агракамбінату, ніводнай бітвы. Сямейныя фермы, чалавек працуе на сваёй зямлі і на сябе. А сабраць дзіця ў беларускую школу 500 рублёў за камплект адзення з канцтаварамі. Хаця хто ў гэтыя грошы укладваецца? Гэта дзяржаўная лічба. Самі бацькі называюць да 1000, а часам і да 1500. А ёсць маці, якія на адну толькі канцалярку налічылі 1300. Ну і плюс 22,50 за карыстанне падручнікамі. Не шмат, але плацім. У Польшчы сярэдні набор 1290 нашых рублёў. Даражэй? Ну як? Зарплата ў 2,5 разы там вышэйшая. І потым там, дзе наш бацька працуе на збор дзіцяці ў школу траціну месяца, паляк усяго 6 дзён. І гэта яшчэ да таго, як дзяржава адкрывае гаманец. У Польшы яна, дзяржава, выдаткоўвае на кожнае дзіця 244 рублі. Такая дзяржаўная дапамога да школы, без усялякіх умоваў, без даведак, без камісій, без правярання даходу. А ў нас 159, але толькі калі дзяцей 3. А калі 1 школьнік у сям'і, дапамога не прадугледжана. Падручнікі ў польскай пачатковай школе бясплатны. Усе 8 класаў. Вось і ўся розніца. У іх не рэгулююць нічога. І чалавек закрывае верасень за 6 дзён працы. У нас рэгулююць усё.
і выходзіць, нават па цэнах, якія існуюць толькі ў міністэрстве, 10 дзён. Клопату шмат, але грошай у гаманцу чамусьці менш. Як вам такая арыфметыка з правапісам? Напішыце ў каментарах, калі ў вас выходзіць іншая сума. І пастаўце лайк нашай праграме, зразумела, калі вы ў бяспецы. Ну, бітва за ўраджай не магла бы ісціся без зброі. Якая ж гэта бітва? На гэтым тыдні наш генералісімус ганарыўся новым узорам цалкам беларускага ўзбраення. Адгадаеце, якім? Не, гэта не беспілотнік. Куды там? Ні ракета, ні нейкі лятучы танк на базе МТЗ, ці цяпер ужо дзяржаўнага Амкадор. На гэтым тыдні яму быў прэзентаваны першы цалкам айчынны аўтамат. Вы сабе аўтамат уяўляеце? Ці ёсць там хоць адна плата, мікрасхема? Нагадаю, не вельмі адукаваны калашнікаў распрацаваў свой АК-47 яшчэ 80 гадоў таму. І вось мы здолелі, здужалі. Віншую. Цяпер працуем над кулямётам. Шмат цікавага у нас яшчэ наперадзе. Будоўля ўпала. Вот кватэра ў ліпені абрынуўся на траціну. Думаеце, гэта неяк звязана з банкрутствам калісьці магутнага прадпрыемства Гомельскага дзяржаўнага будаўнічага трэсту номер 14? Я не ведаю, не ўпэўнены. Хутчэй тут рэч у наступным. Проста гналі паказнікі ў чэрвені, каб паказаць прыгожае першае паўгоддзе ў справаздачах. І вось пабочны эфект ад звыклай маніпуляцыі са справаздачнасцю. А што мяне сапраўды бянтэжыць? Дык гэта працяглы рост цэнаў на кватэры ў спалучэнні з падзеннем прапановы. Вось такі ў нас беларускі крыж. І здавалася б, паводле еўрапейскіх мерак цана квадрату ў 2 сярэднія зарплаты ў сталіцы не павінна бянтэжыць. Але аднапакаёўкі па $2700 за метр, не ведаю, як вы, а я ніяк не магу прызвычаіцца. І яшчэ адна бітва трывае ў нас не першы год. І гэта бітва з вамі, дарагія мае несвядомыя гледачы. Ну вось скажыце, вы навошта столькі імпарту купляеце? Урад столькі для вас робіць. Лукашенко пагражае пасадзіць кіраўнікоў гандлёвых сетак, а доля імпарту ў нас больш за 40%. Вы што вытвараеце, грамадзяне? І чым больш яны там стараюцца, тым выходзіць горш. Паводле непрадуктовых тавараў менавіта вы купляеце на 2/3 імпартны тавар. І вы што з вамі рабіць? З такімі несвядомымі? На гэтым тыдні і ў гэтай сферы была прынятая нестандартная пастанова. Здаецца, на Белкапсаюзе надумалі паставіць канчатковы крыж. І цяпер прадпрыемствы, якія валодаюць больш чым 15% рынку ў канкрэтным раёне, будуць абавязаныя гарантаваць забеспячэнне вяскоўцаў. А хто гэта ў нас? Хто мае такую долю? У пераважнай большасці выпадкаў гэта Еўраопт. Вось там дырэктарат парадаваўся, калі даведаўся. Магу сабе ўявіць. Вы там трымайцеся. Спачуваю. Шчыра. МТЗ скарачае дылерскую сетку ў Расіі. Продажы там падаюць, і падаюць ужо не першы год. І прадпрыемства нарэшце занепакоілася эфектыўнасцю. Яно і зразумела. Шансы вярнуць страчаныя пазіцыі на асноўным для нас рынку невялікія. Думаю, што ўжо і нулявыя. Пры гэтым новыя зборачныя прадпрыемствы маюць адкрыць за 10-ю гарою у адной краіне, якая ваюе. Да нас якраз прыбыў яе мясцовы дыктатар, самы прызначаны прэзідэнт М'янмы. Мяне ўсё яшчэ здзіўляе факт. Мы будуем дачыненне, нешта абяцаем, збіраемся адкрываць прадпрыемствы разам з чалавекам, які кантралюе толькі 21% тэрыторыі краіны. Ну, гэта крыху больш за Менскую вобласць у беларускіх рэаліях. Усё астатняе кантралююць паўстанцы. І мы збіраемся туды укладвацца. І добра б МТЗ з МАЗам, яны вялікія. Але Белвест, што ў працэдуры банкрутства, ён жа куды лезе? Цяперашні таваразварот з М'янмаю $15 мільёнаў на год. Гэта нуль.
Просто нічога. Але ўсе чыноўнікі, у тым ліку і прызначаныя кіраўніцтва лёгпраму таварыш Лазарэвіч, кажуць пра нейкія фантастычныя перспектывы. Скажыце, вам Венесуэлы было мала? Не разумею. Хаця, канешне, разумею. Гуляюць жа яны, як у казіно. На дзесяткі мільёнаў долараў не сваіх, вашых грошай. Рыхтуйце гаманцы. І пра гэта. Карычнева змаршкаваты. Скажу шчыра, я не меў уяўлення, што так называецца вірус, які паражае памідоры. Праўда, цікавая назва. На гэтым тыдні Расія не прапусціла 56 тоннаў беларускіх таматаў. Выявіла менавіта гэтае захворванне. Вырашана была гародніна ў гаспадарцы Рудакова ў Віцебскай вобласці. Вярнуць яе вярнулі. Але куды яны паедзе далей? Як думаеце? І наша любімая рубрика «Качанова». У ёй сёння не эканамічная навіна, але я не мог прайсці міма яе. Жанчына Беларусі, яна ў тым ліку і мужчына. Яшчэ раз. Жанчына Беларусі, яна ў тым ліку і мужчына. Як вам? Адчуваеце, як разбураюцца асновы, як рыпяць скрэпы? Ну, гэтай цытаце ўжо 2 гады. Аўтар Інна Сталдаценка, член праўлення Савету старэйшын Беларускага саюза жанчын і дырэктар РМПЦ анкалогіі. Ну, здавалася б, сказала і сказала, мала што чалавек у запале скажа. Я вось таксама шмат чаго кажу. Аднак не ўсё так проста. На гэтым тыдні ў гэтай арганізацыі абмяркоўвалася адна цікавая ініцыятыва. Падчас фіналу конкурсу «Краса Беларусі» старшыня Кармянскай раённай арганізацыі БСЖ Вольга Сафроненка заявіла, што да саюзу жанчын хочуць далучацца мужчыны. І кіраўніца саюзу Вольга Шпілеўская падтрымала гэтую ініцыятыву і прапанавала ўнесці змены ў статут. Уявіце, недалёкая будучыня і нехта з беларускіх чыноўнікаў, ну, напрыклад, той жа Галоўчынка, робіцца старшынём саюзу жанчын. Весела? Так, смешна. Але хто ж іх спыніць? Разгул гендернай талерантнасці нейкі. Скажыце, Беларусь квітнее? Вы ж пра гэта рэгулярна чуеце. З экрану, з газеты, са стэнда ў райвыканкаме. Краіна квітнее, стабільная сацыяльная дзяржава. А што гэта ўвогуле такое? Квітненне. Вы, спадзяюся, зараз пасміхнецеся, але такі рэйтынг сапраўды існуе. Індэкс дабрабыту інстытуту Легату. 161 краіна, больш за 150 паказнікаў. І Беларусь у ім на 132 месцы. Найгоршы вынік у Еўропе. Для арыенціру. Швейцарыя першая, Эстонія і Чэхія упершыню ўвайшлі ў 20-ку. Славенія 22-я, Літва 25-я, Латвія 30-я, Польша 36-я. Расія 103-я, на 3 дзесяткі пазіцыяў вышэйшая за нас. З усяго постсацыялістычнага свету ніжэйшы за Беларусь толькі Туркменістан. Чаму так? Улічваюць толькі 3 рэчы: чалавечае развіццё, свабоду і грамадскія сувязі. І вось што цікава, паводле чалавечага развіцця ў нас зусім няблага. Адукацыя падбіраецца да 30-кі найлепшых у свеце. З ежаю, жыллём, медыцынаю таксама не катастрофа. У любым разе не 132-е месца. Але гэтыя злыя людзі, якія лічаць рэйтынг, чамусьці пастанавілі, што сытна паесць – гэта яшчэ не ўсё. Яны дадалі формулу свабоду слова, эканамічную свабоду, грамадзянскі мір, права аб'ядноўвацца і ўзровень даверу паміж людзьмі. І вось тут мы з'язджаем у самы хвост. Паводле грамадскіх аб'яднанняў Беларусь уваходзіць у дзясятку найгоршых краінаў свету. Да чаго гэта я? Для шчасця сучаснаму чалавеку мала добра паесці. Яму мала нават добрай адукацыі. Мы яе, дарэчы, сапраўды даём. Яму для чагосьці патрэбны яшчэ і нейкія свабоды. Дзіўная істота гэты чалавек. А без іх, без свабод,
Гэта ніякае не квітненне. Гэта дастатковы паёк. Паёк можа быць і праўда дастатковым, але ж вам хочацца большага. І гэта не пра грошы. Квітненне пра нешта іншае, у тым ліку і пра свабоду. Без яе ніяк. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся у наступным выданні.